Я абсалютны праціўнік таго, чтоб затыкалі дзіцёнка тэлефонам, планшетам ці тэлевізарам, таму што дзіця не ўспрымае тое, што яму кажа цацка-забаўка, дзіцёнак не чуе гэтага, Давайте паверце. ще раз это вот просто повторим. Як говорить чоловік, і як говорить девайс, Это абсалютна розныя речі. Дзіця не чуе і не бачыць таго, што вы яму паказваеце ці расказваеце. Ад гэтага ён не навучыцца гаварыць. Ён навучыцца гаварыць толькі адмаўлення. Таму, калі вы хочаце, чтобы ваше дзіця размаўляла, размаўляйце з ім. І самае галоўнае это вось прыгожыя вусны у вас, Вольга. Мама, якая адчувае, што дзіцё не гаворыць, калі ласка, нафарбуйце толькі пры ім, каб ён не пужаўся, што раптам у яе чырвоныя вусны. Разам намалявалі, і тады, щоб ён проста назіраў, як вусны варушацца, твар, як ён рэагуе і так далей. І каб ён бачыў у вас твары у твар і чуў. Суправаджайце ўсё, што вы робіце словамі. Давай мы з табою пойдзем зараз, возьмем лыжку. А гэтай лыжкай, бачыш, мы будзем есці. І паверце мне, гэта дасць вынік.